Усім прывітанне, дарагія, усім вітаначкі. Я супер рада вас бачыць сёння на гэтым канале. Сёння будзем з вами разбірацца з сінтаксісам беларускай мовы, што такое словазлучэнне, што да іх адносіцца і якія ёсць віды сувязі слоў. Спадзяюся, вам будзе гэта карысным. Давайте з вами спачатку пазнаёмімся. Хто яшчэ мяне не ведае? Мяне завуць Кацярынка. Можаце называць Кацярына, Каця, Кацярына Еўгеньевна, як вам больш зручна. Глядзіце, падчас свайго паступлення я набрала 396 балаў, з'яўляюся ўладальніцай пахвальнага водгуку заключнага этапу рэспубліканскай алімпіяды па беларускай мове і літаратуры. І проста, уявіце сабе, у 2026 годзе у мяне было 15 здабальнікаў і 54 вучні, якія здалі ЦСТ на 90 плюс балаў. Гэта неверагодны вынік, усім жадаю такога самага. Давайте з вами будзем пачынаць займацца. Глядзіце, што такое словазлучэнне? Словазлучэнне – гэта адзінства двух або некалькі самастойных слоў. Важна зразумець, што менавіта самастойных могуць ужывацца самі па сабе, звязаных падпарадкавальнай сувяззю. Глядзіце, што не з'яўляецца словазлучэннем. Словазлучэннем не будзе з'яўляцца дзейнік і выказнік. Напрыклад, маці. Маці – гэта дзеючая асоба, гэта дзейнік, што зрабіла? Прыехала. Прыехала. Дзейнік і выказнік – гэта не словазлучэнне. Яшчэ, напрыклад, аднародныя члены сказа, якія мы з вами ўжо будзем вывучаць на наступным занятку. Глядзіце, аднародныя члены сказа – гэта не словазлучэнне. Грыбы, ягады, цукеркі. Таксама не словазлучэнне – гэта спалучэнне колькаснага лічэбніка плюс назоўнік, напрыклад. Напрыклад, 5 сталоў. Магу запісаць лічбы, магу запісаць словамі, усё роўна гэта не словазлучэнне, запамінайце. Ну і спалучэнне прыназоўніка плюс назоўніка, гэта не словазлучэнне. Напрыклад, што ў нас можа быць? Да хаты. Прыназоўнік – гэта на рускай мове предлог, гэта ўвогуле не самастойнае слово, а нам гэта важна. Глядзіце, сябры, у словазлучэнні самае базавае, што, я думаю, вы ведаеце. У нас ёсць галоўнае слово і ёсць залежнае. Галоўнае слово у нас адзначаецца вось звычайна крыжыкам, і ад яго мы будзем задаваць пытанне да нашага залежнага. Залежнае слово прымае тую форму, якой патрабуе галоўнае. Напрыклад, прыгожаму, вучню. Глядзіце, вучань у нас які? Прыгожы, значыць, у нас ад слова вучню будзем задаваць пытанне, значыць, вучань галоўнае. Прыгожаму вучню у нас прыметнік, прыгожы, прымае тую форму, якой патрабуе галоўнае. Каму, чаму? Гэта давальны, склон. Адзіночны лік. Запамінаем. Ну і давайте з вами разбірацца, якія у нас ёсць віды сувязі слоў у словазлучэнні. Самае важнае я вам змясціла на гэтым слайдзіку. Глядзіце, ёсць дапасаванне, кіраванне і прымыканне. Вельмі лёгенька. Глядзіце, дапасаванне у нас змяняецца два словы. Прыгожаму вучню, прыгожых вучняў. Гэта дапасаванне. Залежнае слово у нас можа выражацца прыметнікам, дзеепрыметнікам, займеннікам, штосьці замяняе. Мой, твой, ваш, наш, парадкавым лічэбнікам. Памятаем, у нас ёсць лічэбнікі колькасныя, ёсць парадкавыя. Колькасныя – гэта пэўная колькасць, 1, 2, 3, 4, а парадкавыя – гэта парадак, як на фізкультуры. Першы, другі, трэці, чацвёрты. Гэта такія лічэбнікі. Глядзіце, далей, кіраванне. Кіраванне у нас залежнае слово будзе прымаць пэўную форму. Назоўнік у нас будзе стаяць у любым склоне, акрамя назоўнага. І ўсе склоны, акрамя назоўнага, называюцца ускосныя склоны. Ускосныя склоны. Глядзіце, склоны. І тут вельмі важна вам запомніць, што паміж галоўным словам і нашым залежным можа быць прыназоўнік. Вось глядзіце, памятаеце момант прыехаць да хаты. Глядзіце, прыехаць да чаго? Да хаты. Гэта у нас будзе кіраванне. Па-першае, ёсць прыназоўнік і яшчэ ў нас залежнае слово. Да каго? Чаго? Гэта родны склон. Супер! Гэта кіраванне. Яшчэ прашаем, заўважыце, у чым тут ёсць заканамернасць. І глядзіце, прымыканне у нас змяняцца будзе толькі галоўнае. Залежнае слово – гэта нязменная часціна мовы. Глядзіце, нязменная часціна мовы. Што у нас можа быць? Прыслоўе. Напрыклад, бегчы, хутка.
Бегчы як, хутка, бяжаў як, хутка. Хутка не змяняецца, пакуль вы бачыце нязменную часціну мовы, называю НЧМ. Не атрымалася напісаць НЧМ. Гэта значыць, што у вас прымыканне. Гэта яшчэ можа быць інфінітыў, нязменная часціна мовы. Гэта можа быць дзеепрыслоўе. Нагадаю вам, што ў дзеепрыслоўя у нас ёсць суфіксы учы, ючы. Давайте вось гэта прыбіраю. Ачы, ячы, шы, ушы. Гэта ўсё наша дзеепрыслоўе. Напрыклад, ішоў, хвалюючыся, хвалюючыся. Я бачу гэты суфікс ючы. Я магу сказаць, што гэта ў нас дзеепрыслоўе. Глядзіце, ішоў як хвалюючыся, ішла як хвалюючыся. Нязменнае слова, гэта залежнае слова, значыць, гэта прымыканне. Сябры, паказваю вам алгарытм. Што мы робім? Па-першае, мы павінны з вами праскланяць. Калі у нас змяняюцца два словы, значыць, гэта дапасаванне. Калі не, далей глядзім. Ёсць у нас прыназоўнік, ці няма прыназоўнік? Ёсць ці няма паміж галоўным і залежным абавязкова. Ну і трэцяе, шукаем нязменныя часціны мовы. Вось так мы і вызначаем. Глядзім, давайце з вами парашаем практыку, зараз пабачыце. Адзначце прыклады, дзе дадзенае слова з'яўляецца словазлучэннямі. Па-першае, давайце зноў паўтараць, што з'яўляецца словам злучэння, што не. Сонца свеціць, сонца, што робіць свеціць. Гэта спалучэнне дзейніка і выказніка, гэта не словазлучэнне. Чытаць кнігу, глядзіце, чытаць што? Кнігу. Гэта у нас будзе кіраванне. Адразу адзначаем, чытаць што? Кнігу. Бачу, каго што? Кнігу. Гэта вінавальны склон, прымае форму ускоснага склону. Начное неба. Начному небу, начнога неба. Змяняецца два слова, значыць, усё. Гэта у нас словазлучэнне і гэта дапасаванне. Хлопчык і дзяўчынка. Гэта спалучэнне аднародных членаў сказа, не словазлучэнне. І каля школы. Глядзіце, каля гэта предлог на рускай мове, гэта прыназоўнік. Значыць, гэта не словазлучэнне. Усё. 2-3, вось 2-3, узгадалі, давайце парашаем далей. Што ў нас тут? Нам трэба з вами вызначыць кіраванне. Узяцца за рукі. Узяцца за што? За рукі. Паміж словамі у нас ёсць прыназоўнік. Рукі стаіць ва ўскосным склоне. За каго што? За рукі. Гэта вінавальны склон. Значыць, гэта кіраванне. Прыгожы хлопец. Па-першае, спрабуем празмяняць. Прыгожаму хлопцу, прыгожых хлопцаў. Змяняюцца два словы да пасавання. Кожны з нас. Кожны з каго, чаго? Нас, родны склон, ёсць прыназоўнік, значыць, гэта кіраванне. Яшчэ працуюць. Вось слова яшчэ, гэта прыслоўе. Да якой пары, напрыклад? Гэта прыслоўе. Яшчэ працуюць, яшчэ працуем. У нас залежнае слова не змяняецца. Гэта нязменная часціна мовы, прыслоўе, значыць, гэта прымыканне. Зжатае жыта. Зжатаму зжыту, жатага жыта. Сябры, змяняецца два словы да пасавання. І вось гэта у нас дзеепрыметнік. Ну супер, значыць адказ 1 і 3. Ну і давайте апошняе заданне на практыцы, каб мы з вами ўсё вывучылі. Супер, да пасавання. Жаданне дапамагчы. Калі вы бачыце суфікс чы, у дзеяслова гэта будзе інфінітыў, а інфінітыў нязменная часціна мовы. Жаданне якое дапамагчы, жаданню дапамагчы. Не змяняецца нязменная часціна мовы, гэта прымыканне. Далей, чыясьці кніга, чыёсьці кнізе, чысці кнізе. Супер, гэта у нас да пасавання змяняецца два слова. Ручнік з вышыўкай. Паміж галоўным словам і залежным ёсць прыназоўнік, гэта кіраванне. Вышыўка, гэта творны склон. Супер, ускосны склон, усё падыходзіць. Падрыхтаванаму артыкулу, падрыхтаваных артыкулаў змяняюцца два словы да пасавання. 10 клас. Памятаем, парадкавы лічэбнік. Парадкавы лічэбнік. Гэта 10, які супер спалучэнне парадкавага лічэбніка, гэта дапасаванне. Глядзіце. 10 класу, 10 класаў. Змяняюцца два словы, значыць дапасаванне. 1, 4 і 5. Ну што, сябры, за такі невялічкі прамежак часу мы вывучылі ўсё, што датычыцца словазлучэння. На нашых занятках будзе яшчэ больш неверагодна карысна. Нашы заняткі гэта 8 онлайн заняткаў на месяц. Працягласцю 10
200 приблизно 90 хвілінак, як і зараз, будзе і тэорыя, і практыка. Усё падвучым, замацуем. Вы паралельна зможаце задаваць свае пытанні, самыя любыя, тыя, што вас хвалююць, абавязкова пішыце, я на ўсё адкажу. Ёсць дамашка, абавязкова, каб замацаваць самастойна ўсе веды. Гэта ў нас заданне, тлумачэнне, адказ. Гэта ўсё наша дамашка ў зручным у зручным прыкладанні дадатку. Ну і, канешне, ёсць пастаянная зваротная сувязь. Адказваю на ўсе вашы пытанні ў любы час. Абавязкова далучайцеся вось па гэтай спасылцы. Я вельмі чакаю вас на занятках. Неверагодна карысна. Абдымаю, цалую, усім да сустрэчы. Да пабачэння.